Вілейская моладзь чысціць занядбаны валун. Стагоддзі таму яго шанавалі куды больш, чым цяпер. Маладыя краязнаўцы мяркуюць, што ў мінулым ён быў паганскай святыняй. Пра гэта сведчаць штучнае паглыбленне ў камяні. Лічыцца, што яны мелі такое духоўнае значэнне, рэлігійнае нейкае ў старажытныя часы паганскія. Таму што цяжка сабе ўявіць, для якіх матэрыяльных мэтаў яны маглі служыць. Напэўна, гэта нейкія рытуалы тут спраўляліся каля іх. Хтосьці з мясцовых ахвотна дапамагае моладзі. І от там для гары, для гэтай там стаіць гэты камень, круг. Хтосьці дбае пра штодзённыя справы. Гіршкі растуць, ходзім кожен дзень. Сколько наберем, только наберем, еще 12 тысяч грошей. На хлеб. За 10 дзён летніка, арганізаванага ў раёне Вілейкі краязнаўчым выданнем «Волат», у ім пабывалі каля 50 чалавек. У дзень пошук цікавых месцаў кшталту крыніцаў і капішчаў, увечары музыка пры вогнішчы. Мэта мерапрыемства сабраць моладзь, заняцце грамадска-карыснай працай па пошуку помнікаў, па збору фальклора, каб яны далучыліся да нашай спадчыны, і потым данесці тое, што мы тут знойдзем, збяром да жыхароў Вілейскага раёна, каб яны таксама маглі ведаць, што тут ёсць, і ганарыцца, зразумела, сваёй гісторыяй. Гэта хіба самая каштоўная знаходка вілейскіх актывістаў. Адкапаная праваслаўная каплічка, разбураная за савецкімі часамі. Пятро тлумачыць, чаму праводзіць час у летніку, а не ў двары з сябрамі. Я увогуле цікаўлюся культурай Беларусі, таксама свайго роднага краю Вілейшчыны. Мне вельмі цікава дазнацца пра шмат што новага, што ёсць побач са мной, гэтага раней мог і не заўважаць. Сабраць патрэбную інфармацыю дапамагаюць мясцовыя жыхары. Людміла Паўлаўна ведае, хто і як разбураў хрысціянскую святыню. У нас сусед тут жыў, ён бурыў і Узлянскую царкву, і гэту каплічку. Сівец Канстанцін, ён быў старшынёй калгаса, ён нідзе не вучыўся, але, знаеце, пасля вайны... Так, па крупіцах аматары аднаўляюць мясцовую гісторыю. Магу дабавіць мой родны кут, як ты мне мілы. Андрей Елисеев, Еврорадио.